Прыхаваныя каштоўнасці, беларускія іконы са сховішчаў. Добрый дзень, шаноўныя радыёслухачы і відэагледачы. Мы працягваем знаёміцца з калекцыямі музея старажытнай беларускай культуры, Цэнтр даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Знаёмімся мы з калекцыяй іканапісу ў нашай перадачы «Прыхаваныя каштоўнасці». І сёння мы пагутарым пра абразы, якія з'яўляюцца спісамі славутага цудадзейнага абраза з вельмі незвычайнай, вельмі цікавай назвай «Божая Маці Снежная». Справа ў тым, што чаму нават тут назва незвычайная, таму што для нас больш звыкла ўсё ж такі, калі абраз прынята называць па месцы яго праслаўлення. Цудадзейныя абразы атрымліваюць такое найменне, звязанае з месцам, дзе яны знаходзяцца, дзе яны праславіліся цудамі. Божая Маці Жыровіцкая у Жыровічах, Божая Маці Бялыніцкая у Бялынічах і гэтак далей. А тут Божая Маці Снежная. Назва непасрэдна сапраўды звязана са снегам, не з назвай паселішча пэўнага, так, якой можа там сугучна са снегам. Сапраўды гэта непасрэдна з прыроднай з'явай. Звязана гэта назва. Першым я трошку распавяду пра непасрэдна гэты абраз Божай Маці Снежнай. Адразу хачу адзначыць, што з гэтага цудадзейнага абраза, які знаходзіўся ў далёкім Рыме, было вельмі шмат створана спісаў для беларускіх храмаў. І калі меркаваць менавіта па той спадчыне, якая захавалася, дайшла да нашага часу, то найбольш спісаў менавіта на Беларусі гэта якраз абразы, напісаныя паводле гэтай іканаграфіі Божая Маці Снежная. Спаборнічаць могуць толькі хіба што абразы Божай Маці Чэнстахоўскай, і тут ужо сапраўды трэба дакладна падлічваць, гэта выяўляць трэба ўсё, што ёсць у храмах, і ў каталіцкіх касцёлах, і ў праваслаўных цэрквах. І спадчыну грэка-каталіцкай царквы трэба ўлічваць, і вось тады можна сапраўды ўжо там вызначыць, які ўсё ж такі з іх пальму першынства. Але сапраўды Снежная, гэта славуты абраз, і спісаў з яго было вельмі шмат. У нашым музеі захоўваецца некалькі спісаў. Перш чым пяройдзем непасрэдна да іх, хачу адзначыць, што вось гэты цудадзейны абраз у Рыме, гэта старажытны абраз, і сваё найменне Снежнай ён атрымаў не здарма. Тут варта прыгадаць паданне, якое распавядае пра з'яўленне храма, дзе непасрэдна знаходзіўся гэты абраз, і далей ён праславіўся цудамі. Гэта было ў далёкім 4 стагоддзі, было вельмі даўно, і вось паводле падання рымскі патрыцый Ян, заможны чалавек, хацеў збудаваць у Рыме храм, але ніяк не мог абраць для гэтых мэтаў месца. Ён параіўся з біскупам Ліберыем на гэтую тэму, але адразу яны, скажем, не прыйшлі да нейкага вырашэння. І тут у адну і тую ж ноч сніцца сон. І аднаму і другому сніцца аднолькавы сон, у якім з'яўляецца Божая Маці, якая гаворыць пра тое, што там, дзе выпадзе снег, там і трэба збудаваць храм. Гэта было летам. І вось 5 жніўня, спякотным летам 352 года, гэта атрымаецца сярэдзіна 4 стагоддзя, выпадае ў Рыме снег. І абодва яны, канешне, і Ян, і біскуп Ліберый гэта успрынялі як знак і зразумелі, што на гэтым месцы трэба узводзіць храм. І вось там быў якраз узведзены храм, і адпаведна ён атрымаў адпаведную назву. І абраз Божай Маці, паводле падання абраз Божай Маці, які змясцілі ў гэтым храме, быў яшчэ прывезены аленай. Гэта зноў-такі паданне, невядома так ці не так гэта было, но тым не менш таксама у гэтым храме знаходзіўся абраз, які неаднаразова з'яўляўся абаронцам горада Рыма і ўвогуле рымлянаў. І за гэта ён атрымаў таксама адно са сваіх найменняў, як заступніца рымлянаў, гэты абраз таксама вядомы. А другая назва гэта Божая Маці Снежная, калі перакладаць на нашу мову, на беларускую. Так называюць гэту святыню. І гэты абраз быў там вядомы, шанаваўся, але асаблівы такі росквіт яго вядомасці на нашых землях
припадае у цэлым на 17 стагоддзе. Адзначу, што найперш манахі-дамінікане садзейнічалі ўсё ж такі пашырэнню культа гэтага абраза. І вот на тэрыторыі Рэчы Паспалітай у цэлым, так, тут мы гаворку вядзем не толькі пра беларускую тэрыторыю, а ўвогуле пра Рэч Паспалітую. І вот на тэрыторыі Рэчы Паспалітай праз садзеянне непасрэдна монахаў, ну, найперш дамініканаў, але ў прынцыпе тут і каталікі розных манаскіх ордэнаў у прынцыпе да гэтай справы спрычыніліся, пачынаюць з'яўляцца ў некаторых касцёлах, ну, у некаторых бажніцах Рэчы Паспалітай спісы непасрэдна з вось гэтай рымскай святыні. Некаторыя з іх якраз непасрэдна з Рыма і прывозіліся і змяшчаліся ў касцёлах Рэчы Паспалітай. У перспектыве, у будучым, вот гэтыя спісы, вот яны былі змешчаны, і праз пэўны час яны таксама станавіліся шануемымі. Ад іх таксама зыходзілі цуды. Таксама адбывалася вот такое праслаўленне. І з іх ужо выконваліся далей спісы для іншых храмаў. І таму на тэрыторыі і Рэчы Паспалітай уласна, менавіта на тэрыторыі Беларусі, спісаў такіх вельмі шмат. Іх увогуле шмат і на тэрыторыі Беларусі, на тэрыторыі Валыні, таксама вот на Украіне. Касцёлы, у якіх былі праслаўленыя спісы Божай Маці Снежнай, гэта Бярдзішаў, гэта Ляжайскі таксама касцёл, гэта Латычоўскі касцёл, гэта пераважна якраз на тэрыторыі Украіны. Але, ну вот, і, дарэчы, з гэтых абразоў рабіліся ўжо спісы для і нашых храмаў, таму што, ну, зразумела, дзяржава агульная ў той час, Рэч Паспалітая, тым больш, што тыя, якія знаходзіліся на тэрыторыі Валыні, касцёлы, кляштары, гэта геаграфічна вельмі блізка, у прынцыпе, да нашых земляў. Вось. І таму у нас і на Палесе, асабліва вот той рэгіён, які мяжуе з Валынню, шмат было вот таких абразоў, такой іканаграфіі. На тэрыторыі Беларусі, дарэчы, з праслаўленых спісаў, якія належаць да гэтай іканаграфіі, можна прыгадаць абраз Божай Маці Кангрэгацкай, які знаходіцца ў кафедральным касцёле ў Гродні, касцёл святого Францішка Ксаверія. Гэта езуіцкі касцёл, але, дарэчы, там таксама дамінікане пасадзейнічалі, таму што абраз гэты там апынуўся і туды быў прывезены. Вось там гэта славуты шануемы абраз у Гродні. Ну і былі спісы у нас у храмах, якія, ну, не былі шануемымі, ну, тым не менш, скажем, яны ўяўляюць цікавасць як мастацкая спадчына. І вось мы зараз якраз з некаторымі з іх пазнаёмімся. Абраз 18 стагоддзя, які ў музейныя зборы паступіў з вёскі Болгары, гэта на Піншчыне. Гіпатэтычна, ўсё ж такі, абраз гэты першапачаткова ствараўся непасрэдна для аднаго з касцёлаў Пінска. Ну, такое магло быць, канешне, асабліва ў савецкі перыяд, калі дзесьці храм зачыняўся, абразы маглі пераносіцца там кудысьці ў іншы там касцёл ці іншую царкву, адкуль ужо паступілі ў музейныя зборы. Гіпатэтычна ён ствараўся для аднаго з касцёлаў Пінска і вот якраз для дамініканскага, магчыма. Але гэта версія. Паўтаруся, што гэта спадчына з, вот, скажем, помнік з болгараў. Прывітанне з нашым слухачам, калі хтосьці ёсць адтуль непасрэдна. Вось. Чым цікавы гэты абраз? Тым, што тут мы з вами бачым не толькі, не проста вот выяву Божай Маці, якая трымае Ісуса Хрыста, а тут мы бачым такую барочную кампазіцыю. Мы з вами бачым анёльчыкаў, над Багародзіцай такі балдахін, і гэтыя все такі вот элементы кампазіцыі, якія аздабляюць выяву Багародзіцы з Ісусам Хрыстом, хутчэй за ўсё на гэты абраз трапілі не выпадкова. Былі спісы Божай Маці Снежнай, якія шанаваліся як цудадзейныя. У прыватнасці гэта вот у Бярдзічаве, ну гэта найбліжэйшае, у прынцыпе, да беларускіх земляў. Это вот на тэрыторыі Украіны, но тым не менш недалёка. У Бярдзічаве і Латычове. Вот зараз мы гэтыя две мясціны прыгадаем. І вось абразы, якія там шанаваліся, з іх, канешне, і спісы рабіліся, але тут важны момант, што з іх былі надрукаваны гравюры. Гравюра – гэта свайго роду ў тыя часы рэпрадукцыя. Вот яна
даносіла да вернікаў выяву пэўную, так вот, ну, фактычна распаўсюджвала. Але гэтыя гравюры, якія друкаваліся ў 18 стагоддзі, мы зараз з вами вядзём гаворку якраз пра сярэдзіну 18 стагоддзя. Гравюры, якія друкаваліся тады, барочныя такія, яны, як правіла, змяшчалі не проста выяву, ну, вот як з абраза, гэта проста вот перанята выява, скапіравана. Не, якраз яны змяшчалі анёльчыкаў, нейкія кулісы маглі быць, альбо балдахін, альбо яшчэ штосьці, тое, што уласціва для эпохі барока. Пышнасць, пампезнасць, тэатральнасць, таму, дарэчы, кулісы даволі такі распаўсюджаны матыў. І вось на гравюрах гэта даволі часта якраз прысутнічала. І гэтыя гравюры, паколькі яны былі тыражныя, шырока вядомыя, яны ішлі ў масы, яны ўжо далей служылі першакрыніцамі для іншых абразоў. От сапраўды часта было так, што спісвалі выяву, змалёўвалі выяву іканапісцы, жывапісцы непасрэдна не з цудадзейнага абраза, не перад ім стоячы з мальбертам, умоўна кажучы, а ўсё ж такі з абраза рабіліся гэтыя гравюры, якія распаўсюджваліся на вялікай тэрыторыі, яны былі таннымі, яны былі даступнымі, і ўжо з гэтых гравюр змалёўваліся. І вось у дадзеным выпадку мы з вами бачым яўна такі прыклад. Абразы ў Латышове, Бярдзічеве паміж сабой даволі падобныя, а гравюры, дарэчы, і там друкаваў гравёр-друкар Ракавецкі і Бярдзічаўскай і Латышоўскай. Верагодна, што гэта менавіта спіс Латышоўскай непасрэдна. Ну а паўтаруся, што асноўная ўсё ж такі вот першакрыніца для ўсіх гэтых абразоў гэта рымская святыня Божая Маці Снежная. Асаблівасцю абразоў Божай Маці Снежнай, дарэчы, яны вельмі пазнавальныя, іх лёгка адрозніць ад усіх іншых абразоў, з'яўляецца тое, што рукі у Божай Маці вот так вот перакрыжаваны, яна трымае хустачку ў руках. Вот гэтым вельмі, канешне, яскравым такім элементам кампазіцыя, іканаграфія непасрэдна вот гэтых абразоў адрозніваецца ад іншых, і таму нават тых, хто проста аматары, не эксперты, не прафесіяналы, змогуць вот такім чынам яе вылучаць. Тут яшчэ звяртае, канешне, на сябе ўвагу і цудоўны каларыт выканання гэтага абраза. Адзначу, што каларыт розны. Вот мы пазнаёмімся з некалькімі помнікамі такой іканаграфіі, усюды мы з вами ўбачым. Вось гэтыя скрыжаваныя рукі з хустачкай, вось, але каларыт і пэўныя дэталі ўсё ж такі адрозніваюцца. Тут звярніце, калі ласка, увагу на цудоўную аздобу вопраткі Ісуса Хрыста. Пастараўся, канешне, мастак, не паленаваўся, прамаляваў тут кветачкі, яўна з такім замілаваннем ён гэта выконваў. І, канешне, вот сам ўсё ж такі каларыт гэтага помніка і то, як прапісаны лікі, прапісаныя рукі сведчаць пра тое, што мастак у дадзеным выпадку добра быў знаёмы са здабыткамі тагачаснага еўрапейскага мастацтва. Таму што тут мы з вами бачым вот анатамічна ўсё выверана, ну то вот як і партрэты пісаліся па сутнасці, так як выконваліся светскія пэўныя творы. Вось. Мы з вами бачым выдатную светла-ценявую мадэліроўку. Вот, напрыклад, да, як там дзесьці цень, дзесьці святло асвятляе, вот яно, так, то, што вот якраз характэрна для рэалістычнага жывапісу. Вось. Ну і, канешне, каларыт таксама абраза характэрны для менавіта еўрапейскага мастацтва таго часу. Адным з даволі ранніх спісаў абраза Божай Маці Снежнай на Беларусі з'яўляецца гэты абраз, які паступіў у нашы зборы музейныя з касцёла ў Новай Мышы, гэта Баранавіцкі раён, там ён знаходзіўся вот, фактычна ў не вельмі такім, скажем, стане, гэты абраз, ну, калі вот яго перавезлі ў музей. Але, як вядома, у гэты касцёл у Новай Мышы абраз патрапіў з Нясвіжскага касцёла. Справа ў тым, што якраз з Нясвіжскага касцёла рэчы і алтары, і абразы, і ў тым ліку абраз Божай Маці Бялыніцкай, спіс цудадзейнага абраза, спіс 17 стагоддзя, былі перанесены ў 19 стагоддзі. Якраз і там яны і захоўваюцца, шмат што там захоўваецца і па цяперашні дзень.
Але вот адтуль якраз і паступіў гэты абраз у нашы музейныя зборы. Як вядома, у Нясвіжы, ну вот да, яшчэ пераносу ў Новую Мыш, абраз Божай Маці Снежнай знаходзіўся у алтары, які стаяў на хорах у касцёле Бенедыкцінак у цудоўным славутым горадзе Нясвіжы. Гэты абраз выкананы ў 17 стагоддзе, і верагодна, якраз да яго прыклалі руку прыдворныя мастакі радзівілаў. Ну, бо і касцёл фундаваны быў радзівіламі, і непасрэдна, канешне, абраз выкананы на выключна высокім узроўні. Бачым, што выдатныя прафесіяналы над ім працавалі. І тут даволі тонкі, але пры гэтым разнастайны, багаты каларыт, усё ж такі, так, вот гэта бачна ў адценнях. Выдатнае прапісванне лікаў, ну, гэта прапісванне ў дадзеным выпадку, канешне, у такой реалістычнай манеры, жывапіснай манеры. Бо тут мы бачым і светлацені, анатамічна ўсё выверана. Бачна, што мастак меў выдатную падрыхтоўку, бо тут якраз прапорцыі, анатамічныя пэўныя дэталі, яны вельмі дакладна перададзены. Мы не бачым тут тых парушэнняў, якія часам сустракаюцца на іншых абразах, калі, ну, там, напрыклад, рука альбо замала, альбо завялікая ў суадносінах там з іншай фігурай, альбо там дзесьці яна не так вывернута, а вот тут все вельмі, скажем, такое дакладна, анатамічна выверанае. Як адзначаюць непасрэдна даследчыкі, якія вывучалі гэтую тэму, непасрэдна абразы Божай Маці Снежнай на Беларусі. Гэтай тэмай займаўся вядомы беларускі мастацтвазнаўца Александр Адамович Ярашевич, і ён адзначае, што гэты абраз з'яўляецца адным з найбольш блізкіх да рымскага першаўзора, да пратографа, калі меркаваць непасрэдна па ліках, так, вот па ліках Божай Маці, па тыпажах, скажем так. Тому што, канешне, абразы таксама шматлікія, шматстайныя абразы Божай Маці Снежнай, яны адрозніваюцца. Пры захаванні асноўнай, канешне, іканаграфіі. І тут мы зноў жа бачым вось гэты скрыжаваныя рукі Божай Маці, якія трымаюць хустачку, адпаведныя ракурсы персанажаў, але пры гэтым ўсё ж такі лікі маглі адрознівацца. У дадзеным выпадку яны найбольш набліжаны да арыгінала. Цікавы варыянт інтэрпрэтацыі гэтага сюжэту Божай Маці Снежнай з вельмі незвычайнымі лікамі, з вельмі своеасаблівым мастацкім вырашэннем мы з вами ўбачым у наступным выпуску. Гэта таксама будзе помнік са збораў музея старажытнай беларускай культуры.